Вясна сёлета да нас прыйшла неяк быццам бы знянацку. Толькі перагарнуўся каляндар, яго аркуш з лютага на сакавік, і адразу стала цёпла. Зараз сходзім на востраў у Чыжоўскім вадасховішчы і паглядзім, як там справы. На вадасховішчы відаць, што сакавік, лёд яшчэ. Тут ідзе сцежка на востраў. Удалечыні Лошыца відаць, а проста наперад ад мяне, за бярозкавым гайком, Чыжоўка. Шышкіна, машына будаўнікоў. Парк 900-годдзя Мінску на супрацьлеглым беразе. Дарожка ідзе таксама і па кругу па востраве каля берага. Зусім не лашчаць вуха гукі птушак, таму што воддаль чайкі, а побач са мной варона крычыць, і Чыжоўку-арэну мы бачым. Птушачкі спяваюць у дрэўцах. Відаць нядаўна пабудаваную царкву. На востраве добра адпачываць амаль што ў любы сезон, таму што тут па крузе стаяць шэзлонгі для летне-асенніх сонечных ваннаў і шмат розных скамеечак, услончыкаў. Наогул паветра дужа чыстае і дужа тут спакойна. Каб патрапіць на гэты востраў, трэба з канца праспекта Ракасоўскага ісці праз вось такі прыгожы бювет, які, на жаль, не працуе. За ім прыступкі ўніз. Потым гэтая дарожка пераходзіць у грунтоўку, і па грунтоўцы трэба ісці проста і выйдзеце на востраў.